У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. У гэты аўторакавы вечар молімся праз заступніцтва святога Іцапіва, падрыхтоўваемся таксама да свята нараджэння Пана. Я асаблівым чынам малюся ў наступных інтэнцыях. Малюся за памерлых Браніславу, Юзефа, Емілію, Лідію, Чеслава, Галіну, Ірену, Яніну, памерлых сем'яў Харук, Равяка, Марыя, сям'і Лапо, памерлую Леакадзію, памерлага Максіма і Зінаіду, таксама праз заступніцтва святога Іцапіва. Прашу о Божым благословенні і ласцы здароўя для Геннадія і таксама для Михаіла, каб святы Отец Піо заступаўся. Таксама прашу за нашу парафію, каб мы таксама добра падрыхтаваліся да свята Божага нараджэння. Перапросім Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай святой цэлебрацыі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што згрэшылі думкою, словом, учынкам і занятваннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Христе, змілуйся над намі, Христе, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі. Молимся. Божа, праз прыйсце Твайго Сына Ты вызваліў чалавека з-пад улады граху і смерці. Дай Тваім верным ласку пабожнай з пакорай вызнаваць таямніцы ўцелаўлення Хрыста, каб маглі атрымаць удзел у Яго збаўленні, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога. Бог праз усе векі вечныя. Чытанне першай кнігі Самуэля. У тыя дні, калі Ганна адняла ад грудзей Самуэля, яна ўзяла яго з сабой, забіраючы таксама трохгадовае цяля, адну меру мукі і мех віна, і прыйшла з ім у селом, у дом пана. Хлопчык той быў яшчэ дзіцём. І забілі цельца, і прывялі таго хлопчыка да Элія. І сказала яна: «О, спадар мой, няхай жыве душа твая, спадар мой. Я тая самая жанчына, якая тут перад табою стаяла і малілася да пана. Маліла аб гэтым хлопцы, і выканаў пан просьбу маю, якую ўзносіла да яго. І вось я аддаю яго пану ва ўсе дні, пакуль жыць будзе, ён прызначаны будзе для пана». І пакланілася там пану. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану. Усім своїм серцем радуюся в Пану, усім своїм серцем радуюся
Зарадовалося моє серце у Пану, узнявся рог мою Пану моїм, розкрилися вусни мої на ворога моїх, бо радуюся я Твоєй допомозі. Усім своїм серцем радуюся Пану. Лук моцних ламається, а слабые подперезваются силой. Сытые наймаются за хлеб, а голодные odpoczywают. Бесплодное семерых нараджае, а шматдетная знемогае. Усім своим серцем радуюся Пану. Пан забиває і оживляє, кидає у отхлані, оттуль виводить. Пан робить бідним і багатим, принижає і узвеличує. Усім своїм серцем радуюся Пану. З пилу подимає бідного, со сміття знімає убогого. Как посадить його з вельможами і дать йому спадщину трон хвали. Усім своїм серцем радуюся Пану. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Володару народов, вугловий камінь костюла, прийди, збав чоловіка, якого ти створив з пилу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У тыя дні сказала Мария: «Величае душа моя Пана, і узрадаваўся дух мой у Богу моим збаўцы, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне усемагутны, а імя Яго святое. І міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівым сэрцам. Скінуў магутных з трона і узвысіў пакорных. Добром голодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. І прабыла Марыя ў Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой.
Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, вчора так было, можа, сур'ёзна, гляджу, што трошки прарадзела, магчыма, кагосьці моцна датыкнула, але шчаслівыя тыя, которые вытрываюць до конца, сёння такія рэчы больш практычныя, больш жыццёвыя і звязаныя таксама з мацярынствам, бо ў першым чытанні мы чуем аб тым, што, я прыпомню сабе імя, Ганна, якая калісьці доўга малілася аб тым, каб яе быў сын, і казала, што калі ён народзіцца, яна аддасць яго Богу, прысвяціць яму Богу. У пэўным моменце спаўняецца яна просьба, і яна сапраўды выконвае сваё абяцанне, ахвяруе тая сына Богу, аддае яго на выхаванне ў святыню. І сёння такое пытанне хачу, каб мы сабе паставілі на пачатак, чаму Бог не стварыў нас аднолькавымі ўсе. Так, на пачатку стварыў Адама. Чаму Бог не, так скажем, не наштампаваў бы просто вот этих Адамаў, таких вот, усе былі паднолькавыя, не было праблем. Усе б яны думалі, ну як адзін, так скажем. Бог можа зрабіць усё, мог бы нават зрабіць так, што нават Адам разнашаўся бы як бактэрыя, просто дзеліўся папалам і ўсё. Чаму Бог хацеў стварыць мужчыну і жанчыну? Чаму стварыў нас рознымі? Менавіта таму, што хацеў, каб чалавек не быў самадастатковы, каб не быў эгоістычны, самаўпэўнены, так? І таму стварыў іх рознымі, каб яны маглі дапаўняцца адзін у другім, каб у мужчыне чагосьці не хапала штось у жанчыне, і каб у жанчыне было штосьці, што няма ў мужчыны. І таму мы чытаем у Бібліі, што стануць яны адным целам, адным кімсьці, адным сабою. Аднак ось ёсць такая ідэалогія і гендер, так, джендер яшчэ там называюць, якая з гэтым не згаджаецца, якая стараецца вось нам дзесьці ўпіхнуць у галаву, што мы ўсе аднолькавыя, увогуле, амаль што цалкам. І яны не прызнаюць, што дзіця нараджаецца ўжо з палавой прыналежнасцю, што вось хлопчык, калі радзіўся хлопчык, а дзяўчынка. Не, яны кажуць, это неправда. Это вось такі падзел, это перажытак культуры, што мы адсталыя людзі і забіраем дзецям магчымасць выбару. Так? Яны кажуць аб тым, што это дыскрымінацыя, і таму увогуле мама і тата не павінны казаць дзецям, ці ён мальчык, ці хлопчык, і павінны адзяваць адзін раз у сукенку, другі раз у штаны. Вось. І у Еўропе это, конечно, праблема, они сур'ёзна над гэтым задумваюцца і зрабілі такі эксперымент над навароджанымі дзецьмі, на которых яшчэ бацькі не змаглі паўплываць. Яны проста перад навароджанымі дзецьмі, которые ўжо бачылі, так, паказвалі, станавіліся розныя людзі перад імі, насупраць іх. І сачылі за зрачкамі тых дзяцей, на што яны глядзяць. І аказалася, што дзяўчынкі маленькія вельмі доўга іхныя зрачкі былі скіраваныя на жывых людзей, на асобы, которые яны бачылі перад сабой. У хлопцаў гэты кантакт вачэй з асобай быў кароткі, карацейшы, чым у дзяўчын, таму што іхнюю увагу пазней прыцягвалі тое, што гэты людзі трымалі ў руках. Так? І это ўжо паказвае, што так сапраўды хлопцы, мужчыны, яны больш скіраваны на матэрыяльныя рэчы. Так, зараз мы это паяснім. А жанчыны на будаванне адносін з асобай. Таму што пазней яны зрабілі другі эксперымент, як толькі дзеці пачалі ўжо поўзаць трошкі, яны проста разбрасалі розныя ігрушкі, іх сачылі, хто за якой ігрушкай цянуўся. Дзяўчынкі цянуліся за ігрушкамі, которые прыпаміналі чалавечую асобу. І хлопцы, ігрушкі, которые можна было разабраць, сабраць, нешта там раскруціць, скруціць. Калі браліся за ляльку, то вельмі часта проста тоже стараліся разабраць. Вось. І, ну, гэта вось эксперымент аправяргае эту ідэалогію гендер. І розніца сапраўды у нас ёсць ад самага пачатку. Жанчыны сапраўды скіраваныя больш на будаванне адносін, на жывую асобу. Мужчыны вельмі часта скіраваныя на матэрыяльны свет. У іх ёсць вельмі багатая фантазія. І, ну, такі звычайны прыклад. Хто ў сваёй большасці выконвае працу, звязаную са сціслай працай з людзьмі, такую працу, як медычны персанал, як педагогі, сацыяльныя работнікі, у большасці выконваюць жанчыны.
І хто в большасці выконвае працы, звязаныя з практычным прымяненнем сціслых навук, так, інжынерыя, механіка, праграмаванне, у сваёй большасці, так, это мужчыны. І класічны прыклад рознага функцыянавання ў нас, рознага папросту бачання свету, успрымання, это такі класічны, калі сям'я едзе ў машыне, муж з жонкай, і бачуць аварыю. Мужчына нават не думаючы першую рэч, што звяртае, последняя мадэль BMW, і так разбітая. Жанчына, ой, кроў, хтосьці там, не знаю, пастрадаў і так далей. І ўжо ў гэтым бачыцца падыход чалавека іншы. І мужчыны па сваёй прыродзе, яны канструктары. Вось менавіта у іх ёсць такая здольнасць, што яны бачаць, не ведаю, на якийсь недабудаваны дом, і яны ўжо аўтаматычна думаюць, як бы ён выглядаў, калі будзе дабудаваны. Альбо мужчыны яшчэ жывуць такі старадаўняй традыцыяй збіральніцтва, гаек, шурупаў, не знаю, усіх такіх прыналежнасцей. Яны ўжо думаюць, куды это трэба ўкруціць. Альбо могуць сядзець гадзінамі ў машыне, калупацца ў ёй, таму што для іх это вельмі важна. А это жонку сядзець на коня. Як это так, што ён удзяляе увагу якойсьці кучы металалому, а не ёй, не жывой асобе. І найчасцей у віртуальную залежнасць ад камп'ютарных ігр найбольш паходзяць хлопцы у падрастковым узросце. Таму што развітая фантазія, настолькі развітая у хлопцаў, што яна таксама пазней сказваецца ў адносінах з дзяўчынай альбо жанчынай, бо калі так скажем, у жанчыны альбо дзяўчыне ёсць недахоп адзення, то мужчына это недахоп яшчэ папаўняе аўтаматычна, вельмі часта нават не задумваючыся, так? То есть, калі ёсць глыбокі выраз, ён апускае яго яшчэ больш, і так, кароткая юбка і так далей. І часамі мужчыны это не задумваюцца над гэтым, яны пазней толькі так, ой, увлёкся у сваіх думках. І так сапраўды культура, якая калісьці была, скромнага апранання, не з'яўляецца ушчамленнем годнасці, прыгажосці жаночай альбо дзявочай, але салідарнасцю жанчыны з мужчынскай натурай. І з аднаго боку это ўчынак міласэрнасці для мужчын, а з другого боку гэта таямніца, якая паказвае сапраўды таямніцу прыгажосці жанчыны, што заўсёды прыцягвае мужчын. Так? То і, калі хтось адзяваецца сціпа, это не азначае, што ён не любіць сябе. Это азначае таксама вельмі часта, што эта асоба хоча стацца таямніцай для кагосьці. І менавіта ось таямніца прыцягвае мужчыну. Тое, што не разгадана, прыцягвае мужчыну. Тое, што закрыта, а не адкрыта. Бо сёння пануе такі, так скажем, тренд, што дзяўчыны кажуць, я хачу, каб на мяне заглядваліся, так? А калі хтосьці не можа утрымацца, там яго нейкі спакус узнікаць, это ягоная праблема. Это не зусім так. Сапраўды трэба, калі мы хочам, каб жыць і быць шчаслівымі, трэба шанаваць друг друга, нават такія свае натуральныя рэчы. Памагаць друг друга вытрываць у чыстасці, памагаць друг другу сапраўды мець, так скажем, шляхетныя думкі. Бо, на жаль, мужчына ў сваёй так сутнасці з'яўляецца механікам. Таму, дзяўчыны, будьце асцярожнымі. Як толькі ён умудрыцца вас разабраць і сабраць, то яго вельмі хутка можа знікнуць зацікаўленасць вамі. І гэта брутальная, конечно, праўда, але вельмі часта так здараецца ў жыцці. І зноў жа, паўтараю, будьце для хлопцаў таямніцай і стаўце вымаганні, таму што многія дзяўчыны баяцца ставіць вымаганні хлопцам і вельмі часта ўсё расказваюць пра сябе. Не спяшыце расказваць, хай ён дадумваецца, хай ён, можа, пачакае, з цягам часу штосьці іншае раскажаце пра сябе. Каб яго была матывацыя здабываць вяршыню. Это для сапраўдных хлопцаў вельмі важна. І бацькі, якія не пастараліся пераканаць сваіх дзяўчат, так, сваіх дочак аб тым, што яны прыгожыя, як і духоўна, так і фізічна, найчасцей баяцца ставіць вымаганні хлопцам, бо баяцца іх страціць, бо яны не прыгожыя. Яны думаюць, што яны не прыгожыя. Калі яны паставяць вымаганні хлопцу, якіясьці такія вышэйшыя, то ён іх кіне. Таму тут вельмі важнае тое, што учора паўтараў выхаванне, асабліва дзяўчын над тым, што яны годныя, каб для іх стараліся. Ну, у здаровым сэнсе, так, у здаровым падыходзе такім. Такі прыклад жыццёвы, што аднойчы прыклад таго, як словы ўплываюць на дзяцей, на іхнюю несфармаваную псіхіку. Дачка маленькая папрасіла тату звадзіць яе ў басейн.
Так? І пазней у басейне казала, з'ехадзім з горачкі там этой такой. Тата, з'едь са мной, бо я баюся. Ён не хацеў, але згадзіўся. З'ехаў, падвярнуў нагу і ляпнуў, з табой всегда праблемы. І прадстаўляеце, што этой дзяўчыне пазней на працягу многіх гадоў не магла зразумець, чы не склеююцца адносіны ў сям'і. Яна разышлася з адным, з другім. Пазней трошкі, так падказваючы ей іншыя людзі, папросту яна пачала шукаць дапамогу іншых, і сказалі, яна папросту зразумела, што яна ад самага пачатку сябе не верыла, таму што тата не раз казаў такі словы. Яна не верыла, што хтосьці яе можа полюбіць. Таму трэба быць уважлівым. На бацьках спачувае вельмі вялікая адказнасць навучыць не толькі дачок шанаваць сябе, але і навучыць хлопцаў, так, сыноў, здабываць вяршыні розных заданняў. Таму трэба выкрэсліць са свайго такога словаря такія словы, як слабак, дурань, чо тупіш, чайнік і так далей, таму што гэта знішчае цалкам мужчынскую натуру заваёўніка, якім павінен быць хлопец. І стварае тое, што ён будзе заўсёды спадзявацца на дапамогу бацькоў. Так? Я не магу, я не умею, я не знаю і так далей. І ёсць такая гісторыя, хіба зноў жа Пётр Павлюкевіч, мне здаецца, расказваў, который ў Польшы, святой памяці. Ён убачыў такую сітуацыю ў склепе. Мама сказала хлопчыку выбраць ігрушку, ён выбраў, а пазней кажа, ну што ты выбраў, ну паглядзі, ну яна ж непрыгожая, там, это что-то не так, і это. Ён так стаіць, думае, она пазней кажа, а што ты думаеш, ну што ты не можаш вырашыцца, ну што ты, ну сколько будеш ждать, пакуль ты выбереш, да? Ён бярэ іншую ігрушку, ты точно яе хочаш? Он думае, не ведае, так, і адно і другое. І так у канцы яна туды-сюды яго штурхала, што гэты хлопец просто не ведаў, што ён мае выбраць. Той першы выбар, который зрабіў, не спадабаўся, другі не спадабаўся, трэці не спадабаўся, і просто ён кінуўся ў слёзы. Таму трэба, наадварот, памагаць ім прымаць рашэнне. Папярэджваць, конечно, трэба аб наступствах канкрэтных учынкаў, так? Але даць магчымасць рабіць памылкі. Некаторыя памылкі проста яны павінны рабіць, бо інакш яны ніколі не навучацца. Калі яны будуць кіравацца толькі страхам перад карай ад бацькоў, то пройдзе такі час, які страх гэты прападзе, яны вырастуць, і тады ўжо словы бацькоў не будуць мець для яго ніякае значэнне. І з іншага боку, дарагія дзяўчыны, калі не хочаце, каб вашыя будучыя мужы ставіліся да вас як да машын, пра што я казаў, то ад самага пачатку вучыце іх чуламу падыходу да сябе. То есть, зноў жа, не баяцца казаць і ставіць такія вымаганні. Мужчына патрабуюць такой школы. І цяпер таты. Так сапраўды, вельмі вялікі ўплыў на высакароднае выхаванне хлопцаў, такога вось, які ўмее шанаваць іншага чалавека і так далей, маюць на сабе таты, бацька. Яны з'яўляюцца вось якраз такім тымі, хто адказны за пераказ сямейных традыцый дзецям. І у нас ёсць такая праблема, што ў сем'ях традыцый няма. Няма чаго перадаць. Усё дзесьці сцёрлася, так? Усё толькі будуецца на фільмах, там, не ведаю, на чымсьці такім. А трэба, каб былі традыцыі. І супольна вечернага стола, не знаю, супольна абеда, супольнай малітвы, супольнага выезду дзе-небудзь, супольнага праваджэння часу. Трэба, каб это было ў календары. І ёсць такі гісторыя пра прафесара, які хацеў навучыць сваіх студэнтаў пашанаць да дзяўчын. Так, бо бачу, што там пачынаюцца жарты непрыстойныя. Ён уже быў у гадах, гэты прафесар, і калі ён адчыняў выкладовую аўдыторыю, сам не ўваходзіў і громка казаў, першае ўваходзяць панны. Казаў это з вялікім такой павагай. І самае дзіўнае, што это так уплывала на хлопцаў, што яны змяняліся. Так? Яны зусім пачыналі інакш падыходзіць да дзяўчын. І гэты прафесар быў адзін з найбольш шанаваных ва ўніверсітэце. Дарэчы, да скромнага апранання дзяўчын. Так? Бо некаторыя думаюць, што калі раздзяваюцца, яны лягчэй знойдуць там, пазнаёміцца з кімсьці. Зрабілі такі эксперымент, у якім мужчынам павесілі спецыяльны прыбор на галаву, які сачыць за зрачкамі і ў стане вычытаць, куды яны глядзяць. У рэстаране пасадзілі некалькі жанчын, адзетых у розным стылю. Адна была адзета як мадэлька, другая адзета так скромна, трэця там якісьці яшчэ спосаб і так далей. І казалі увайсці хлопцу, мужчыне, у гэты рэстаран і выбраць адну жанчыну, з которой ён хоча пазнаёміцца. Гледзячы на манітор, яны бачылі, на каго глядзіць мужчына.
Па-першае, ён уваходзіў, глядзеў на тых, которые найбольш прыгожа адзеты, такія прыстойныя, ўсё. Але пазней ён падыходзіў да тых, которые былі скромныя. І так было амаль што заўсёды. Таму што мужчына сапраўды баіцца на пачатку знаёмства прайграць. То есть это для яго траўма. Калі ён толькі пачне знаёміцца, ён зразумее, што эта дзяўчына мне зацікаўлена. Таму яны паглядзяць на прыгожа, але пойдуць да скромнай. Хлопцы вельмі баяцца, часта маюць праблему будавання хуткага кантакту. І тут зноў патрэбны ім кароткі курс, і ў гэтым спецыялістамі з'яўляюцца жанчыны якраз такі, якія лёгка ўваходзяць, знаходзяць кантакт. І што далей? Выхаванне. Што так важна ў выхаванні? Это перадусім пашана да сваіх дзяцей. Ніколі нельга паддавацца злосці, якая нішчыць пачуццю годнасці ўласнага дзіцяці і перацягвае яго на ўвагу з таго благога ўчынку, які ён зрабіў, на злосць бацькоў. Калі мы хочам іх чамусьці навучыць, злосць робіць так, што дзіцё забывае аб тым, што яно блага зрабіла, а памятае, што мама была злая, у нее быў благі настрой. Нельга падаваць амбівалентных такіх сігналаў. У меня добры настрой, я цябе сёння люблю. У меня благі настрой, то берагіся, я цябе не ведаю, што з табой зараблю. Дзіця проста не ведае, як оно мае захоўвацца ў той момант, калі павінна, каб яго псіхіка фарміравалася. І тады ён проста расце зашуганым, так сказаць. І пакаранні, якія патрэбныя, так, пакаранні, лішэнне тэлефона ці штосьці, яны павінны быць агучаны з аднаго боку канкрэтна, але з другого боку з пашанай і любоўю. То есть я цябе люблю і шаную, але ты добра ведаеш, што за тое, што ты там зарабіў то і тое, будзеш пазбаўлены, не знаю, телефона на столько дней. Тады дзіцё не задумаецца аб тым, што бацькі яго не любяць, бацькі маюць благі настрой, а яны разумеюць, што мае бацькі любяць, але ўсе блага зрабіў. Ладно, трэба панесці эту пакуту. І варта, конечно, каб пакаранні былі ўжо ўстаноўлены раней. Мама с татом садятся отдельно и кажут, так, надо распрацаваць сістэму такую пакаранняў, которую будем падтрымліваць разам. Так, это мае больш сэнс, потому что дзеці бачаць, што нельга выпрасіць штосьці ў бацькоў. Всё, так вырашылі мы з татай, і так будзе. І зноў жа тут праблема это для жанчын, якія вельмі звязаны са сваімі дзецьмі. 9 месяцаў насілі іх, вельмі прывязаліся, адчуваюць нават на адлегласці сваіх дзяцей. Ёсць такая гісторыя сапраўдная, што адзін майстар гадзіннікаў, хіба ў Англіі, калі меў настраиваць дастаткова вялікі гадзіннік такі, у яго часамі пачыналі дрыжаць, я не памятаю, который палец, можа мізінец ці штосьці, яму перашкаджала это ў працы. Тады ён званіў маме і кажа, мама, перастань за мяне перажываць, бо я не магу працаваць. І это дзейнічала, мы яго пераставалі дрыжаць тыя пальцы. Вось, жанчыны сапраўды злучаныя са сваім дзіцём на адлегласці. Аднак, і яшчэ, это праўда, што жанчыны маюць інтуіцыю. Гісторыя аднаго камерсанта, так скажем, чалавека, который меў свой бізнес, калі яму прадстаяла заключыць нейкую сур'ёзную здзелку, ён вельмі часта пытаўся сваёй жонкі, што яна думае на гэты тэмат. Ён казаў, што вельмі часта яе інтуіцыя яго паражала. Яна сапраўды адчувала, яна не ведала ўсяго, так? Ён усё не гаварыў, але на дзесьці інтуіцыйна адчувала, што лепей этой здзелкі не заключаць. Ён казаў, я заўсёды пытаюся цяпер. І прывязанасць да дзіцяці, конечно, можа быць таксама негатыўнай, так? Таму што мы маем гісторыю Каіна і Абеля у Старым Запавеце, бо калі нараджаецца Каін у Евы, першародная, яна кажа, яна была сабе сына ў Бога. І это ўжо ў словах мы бачым, што яна трактавала Каіна як дзесьці сваю ўласнасць. Калі нараджаецца Авель, другі сын, яна пра яго Богу нічого не кажа. Яна выдзеліла, так прывязалася да першароднага сына, што это справакавала такую праблему, што, магчыма, Каін і Авель паміж сабой увогуле не размаўлялі. Мы не маем ніводнага дыялогу, хіба у тэкстах. І пазней мы ведаем, да чаго гэта прывяло. То, што Каін забівае Авеля. Так? Таму жанчыны, нягледзячы на сваё прывязанне да дзіцяці, павінны памятаць, што перш за ўсё самае важнае это шлюб. Дзіцё паявілася пасля любові. Так, пасля таго, як муж знайшоў жонку, яна знайшла яго. Вось. І это было на першым месцы павінна ставацца, бо калі
муж адчувае, што самае важнае месца, выключна ўсё месца ў жыцці яго жонкі заняла дзіцё, то ён пачынае часта адсоўвацца папросту ад сям'і, ад выканання якісьці бацькоўскіх абавязкаў, ад выхавання і так далей. І калі паміж вамі згасне любоў, то якую любоў можна даць дзецям? Які прыклад? Это частая памылка, так? Перадусім, эта любоў паміж бацькамі даецца сваім дзецям. Та любоў, которая ёсць паміж вамі. І Бог стварыў нас рознымі, каб мы друг друга дапаўнялі. Мы гаварылі ўжо аб тым, што Адам адказны за Еву. І таму што Адам глядзіць больш матэрыялістычна, больш суха на гэты свет. Жанчына больш эмацыянальна. Поэтому Адам адказны за тое, каб Эва не паддалася занадта сваім пачуццям. Адам адказны за тое, каб часамі Еву, так, жонку спусціць, трошкі астудзіць. Так. Жонка, як мы казалі, вучыць таксама свайго мужа шмат чаму, і далікатнасці, і пачуць, так сказаць, убачыць, і будаваць адносіны, і так далей. І муж, сапраўды, тое, што мы часта забываем, адказны за тое, каб жонка не перагрэлася у выкананні сваіх абавязкаў, бо жонкі вельмі часта маюць абастроннае пачуцце адказнасці, што яны павінны ўсё зрабіць у доме, што яны папросту забываюць пра адпачынак, і калі жонка перагрэецца, то ўсе атрымаюць па галаве, так скажам. І на этом, то есть, на этом усе трацяць. Мужчына адказны за сямейныя традыцыі, за маральнасць сямейную, за справядлівы падзел абавязкаў, бяспеку, матэрыяльнае становішча. І за тое, каб жонка таксама магла адпачыць ад дзяцей часамі. Это вельмі патрэбна. Так, не стаўляць пастаянна. І мужчына павінен планаваць выезды супольныя. І таксама выезды толькі жонкай. Ён павінен задбаць пра тое, каб было графіку, што вось сёння ён і яна стаўляюць дзяцей там, калі магчыма, бабулі, дзядулі, і самі едуць на дзень дзесьці успомніць пра тое, што яны злучаны сакраментам шлюбу. І ўжо заканчваючы, так, астатнія словы да моладзі. Моладзь ад пачатку вашага сазрявання, так, да 21 года у вас ёсць вельмі вялікае заданне, каб зразумець перадусім саміх сябе, зразумець таксама, можа, спосаб функцыявання хлопцаў, зразумець розніцы паміж вамі і зразумець не тое, што вы ўмееце, а тое, што вы не ўмееце. То есть мы ўжо гаварылі пра розніцы функцыянавання, так, зразумець, што належыць сапраўды да вашай ролі, што належыць да жанчыны, бо сёння так памяшаліся ролі ў сям'і, што часамі хлопец не ведае, кім мае быць. Дзяўчына думае, што мае быць хлопцам, хлопец, што мае быць, як амаль што жанчына, ўсё так памешана. І гэты час, каб пазнаць сапраўды, хто такая жанчына, дзяўчына, хто такі мужчына. І пазней, пазнаўшы сябе тое, чаго не ўмею, тое, што дзесьці ў маёй натуры не ўпісана, гэтая дзяўчына, гэты хлопец можа знайсці сабе добрую спутніцу ў жыцці. Так, яны будзе разумець, што вось я умею то і то, і не умею это і это. І яны, так скажам, злучацца ў адно. Яны будуць ствараць еднасць паміж сабой, дапаўняць адзін другога. Бо калі я не ведаю сваіх мінусаў, вельмі ўсе канцэнтруюцца часта на плюсах. А нам трэба ведаць мінусы, тое, што мы не умеем. Калі я не ведаю сваіх мінусаў, я не ведаю, хто мне патрэбны, каб мяне дапоўніў. Хто мне дапаможа ў гэтым. Это як будаванне, значит, як раздвижны мост. Так, яны павінны зразумець, папросту, калі ты мост павінен апускаць гэтыя два бакі, калі падымаць, каб праз іх маглі праплываць караблі, просто нават ласка Божая. Таму жадаю, каб у сваім жыцці мы адкрывалі розніцы паміж мужчынай і жанчынай. І это не было прычынай разладу ў сям'і, не было прычынай таго, што я хачу, каб моя жонка была так, як я, каб яна думала так, як я. А жонка не пачынала працаваць мужчынай, я хачу, каб ты быў як жанчына і так далей. Усё это мае свае граніцы, да якіх некаторыя з іх ніхто з нас не ў стане пераскачыць. І так, тут таксама захочу паглядзець хіба Марк Гангор, які ў камічны спосаб расказвае пра гэта. Вельмі цікава, у Ютубе шмат матэрыялаў на эту тэму. Амен.
Чакаючы святаў Божага нараджэння, праз заступніцтва Маці Збаўцы, даручым Богу ў малітве просьбы ўсіх людзей. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб праўды веры, якія яны вызнаюць словамі, сталі таксама сэнсам іх жыцця. Цябе просім. Молімся за членаў міжнародных дзіцячых арганізацый, каб яны знайшлі людзей, якія пахвотна ім дапамагалі. Цябе просім. Молімся за тых, хто знаходзіцца ў вязніцы, каб Христос суцешыў іх і ўмацаваў у добрых намерах. Цябе просім. Молімся за жанчын, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб яны мелі належную апеку і спадзяваліся на Бога. Цябе просім. Молімся ва ўсіх тых інтэнцыях, якіх мы забраліся на гэтай святой імшы, усе тыя інтэнцыі, якія мы даручаем заступніцтву святога Айцапіо. Калі яны згодныя з Тваёй волей, Божа, няхай споўніцца. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы умелі належным чынам дзякаваць Богу і людзям за атрыманае дабро і дзяліцца ім з іншымі. Цябе просім. Всемагутны Божа, учыні, каб мы шчыра радаваліся і дзякавалі за ўсе дары, якімі Ты нас шчодра адорваеш. Праз Хрыста, Пана нашага. Наш Ойче, просим, прими гэты хлеб и вино, наши дары, плён працы рук людских и плоды земли. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог и Отец Усемагутны. Боже наш Ойче, з надзеяй на Твою дабрыню мы прыходзім да святога алтара з дарамі. Няхай жа нас ачысціць ад грахоў Твая ласка і асвяціць ахвяра, якую Табе складаем. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святый Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Яго прадказвалі ўсе прарокі. Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсце і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей.
Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята Яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе поўных удзячнасці у малітоўным чуванні. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Гасана на вышынях, благословлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасана на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскрешение, чекаем Тебя. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Нехай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне.
Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэушам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё. Дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа, Ойче всемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спасал нам як Збавителя Своего единородного Сына. Тому осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не угодишь нас в покусу, але избав нас от зла. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягону. Пане, я не варт, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа.
Каштуйте і глядіться, який добрий Пан. Стану мого тіні вночі, зносить спів подяки, будуть власне гімном Пана, безупинно славить. Каштуйте і глядіться, який добрий Пан. Каштуйте і глядіться, який добрий Пан. Тільки Паном ханариться, радость для покорних. Услышай со мною, Пана, слав ім'я святое. Каштуйте і глядіться, який добрий Пан. І глядіться, який добрий Пан. Я шукав у смутку Бога, й Он почув мой голос, і от кожної погрози визволив ласкаво. Каштуйте і глядіться, який добрий Пан. Каштуйте і глядіться, який добрий Пан. Валадари наш Пан, Ти ось добрий, добрий, Ти ось добрий, Валадари наш Пан, хвала Тобі. Моцний, Валадари наш Пан, Ти ось моцний, моцний, Ти ось моцний, Валадари наш Пан, хвала Тобі. Щодрий, Валадари наш Пан, Ти ось щодрий, щодрий, Ти ось щодрий, Валадари наш Пан, хвала Тобі. Валадари наш Пан, Ти ось мудрий,
єсть мудрий, валадари наш Пан, хвала Тобі. Вечный, Ты єсть вечный, валадари наш Пан, Ты єсть вечный, вечный, Ты єсть вечный, валадари наш Пан, хвала Тобі. Молимся. Всемогутний Боже, нехай умацує нас прийняття Твоего найсвятейшего сакраменту, каб праз добрые учинки могли мы подрыхтоваться до сустрэчы з Баўцы, які надыходзіць, і заслужыць вечную радасць праз Христа, Пана нашага. Хочу падзякаваць брату Александру за гэтае слово, якое да нас кіраваў праз гэтыя 3 дні, дапамагаў нам падрыхтавацца да свята Божага нараджэння. Вядома, што цяжка быць прарокам на сваёй бацькаўшчыне, но вось, як ведаеце, брат Александр належыць паходзіць з гэтай парафіі. Таксама дзякуем табе за гэтае слово. Можа, это было цяжка, можа, пэўныя абставіны, у якіх мы цяпер зараз сустракаемся, таксама неадпаведныя, але дзякуй, хай Бог адудзячыць за ўсё гэта. Мы таксама запэўніваем у малітве за цябе, будзем маліцца. Парадак наступны пасля святой імшы. Яшчэ памолімся малітвай да святога Эцапіо і таксама ахвяруем яму наступныя нашыя просьбы, у якіх мы хочам маліцца. А пасля гэтага набажэнства, як я ўжо казаў, прасіў, каб засталіся тыя, хто хочуць, хто могуць памагчы, каб упрыгожыць наш касцёл, нашу святыню да святаў. Асабліва прашу мужчын, каб дапамаглі. Тут брат Андрэй будзе кіраваць. А таксама мы з братам Александрам усіх тых, хто яшчэ не паспавядаўся, не паспелі перад імшой, будзем спавядаць пасля імшы. Таксама, хто хоча падрыхтавацца да святаў яшчэ ў такі духоўны спосаб, застаньцеся, мы паспавядаем. І не абавязкова сёння ўжо чакаць на святую камунію, бо ўжо былі на імшы, можаце яе прыняць, калі паспавядаецеся ў наступны раз. Таму тут не чакайце, не ждзіце, добра? Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Нехай вас благословіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Святый Арханёле Михале, беражы нас у змаганні супраць спакус. У імя Отця і Сина і Духа Святого. Святий Отче Піо, взор євангельської любові до Бога і ближнього, Ти умацовував у людських серцях переконання, що Бог не зможе відкинути щирого прагнення любити Його. У ім'я любові, яка переповняє Твоє життя, випроси для нас у небеса удар, об яким ми Тебе з довіром просимо. З молитвой заступництва святого Эцапіо просим Пана Бога об здоров'я для Миколая и усіх з його сім'ї. И для сім'ї Галины Гамовко. Про заступництво Найсвятейшей Панны Марии и Эцапіо просим об усіх потребных ласках
для сем'яў Марыны і Надзеі, для Натальі, Барыса. Праз заступніцтва святого Ецапіва, Маці Божай, молімся милосердного Бога, просім милосердного Бога патрэбных ласкаў здароўя для сям'і Віктара, аб любові, пакаянні і паяднанні з Богам. Праз заступніцтва святого Ецапіва молімся аб выздраўленні для Мірона, Іоны, Надзеі, Кірыла, Дар'і, Андрэя, Валентины, Анны, Божых ласках для іх і іх сем'яў. Святы Отец Піо, молися за нас. Отче наш, который есть Kyrie eleison, Chryste, почуй нас. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Świętая Trójca Jedyny Boże, Świętая Maryja, Usie Świętые Boże, Святый Отче Піо, верный натхнением Духа Святого. Святый Отче Піо, умилованный у покоры и убостве Иисуса Христа. Святый Отче Піо, неостомный святар Иисуса Христа. Святый Отче Піо, верный последовник святого Францишка Осиского. Святый Отче Піо, у теле своим носячи знаки муки Збавцы. Святый Отче Піо, адораный звышприродными дарами. Святый Отче Піо, оздоба францишканского ордена. Святый Отче Піо, что несешь свету супокой и добро. Святый Отче Піо, выбранный сосуд святости и ласки. Святый Отче Піо, неостомный у поеднании грешников с Богом. Святый Отче Піо, что здобываешь в сердце простоту и моцию Слова Божьего. Святый Отче Піо, пострах духов пекельных. Святый Отче Піо, что навучаешь больше прикладом, чем словом. Святый Отче Піо, приклад любови Бога и ближнего. Святый Отче Піо, что спотыкаешь Христа у каждом человеку. Святый Отче Піо, опекуне терпячих. Святый Отче Піо, сутешение несчастливых. Святый Отче Піо, что покорно зносишь терпение. Святый Отче Піо, мужный сярод неприемностью. Святый Отче Піо, приклад францишканского убоства. Святый Отче Піо, узор святарской чистині. Святый Отче Піо, прихильник укрытого життя. Святый Отче Піо, наставник молитвы для тых, кто звертается до Христа. Святый Отче Піо, могутный наш заступник перед Богом. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Молися за нас, Святий Отче Піо. Молимся.
Боже, Ты дозволил, каб святый Отец Пио жил во убостве и покоре, и таким шляхом преподобнем яго до Твоего Сына Иисуса Христа. Дозволь, просим Тебе, каб мы, идучи тем самым шляхом, с Его допомогою могли наследовать Твоего Сына и изъеднались с Тобою у радости и любови. Амин. У имя Отца и Сына и Духа Святого.